Прывітанне, паважаныя слухачы і гледачы гэтага стрыму. Пры мікрафоне са студыі Еўрарадыё працуе Марыся Вайтовіч. Расія хоча далучыцца да справы Літвы супраць Беларусі ў міжнародным судзе ААН па міграцыйным крызісе 2021 года. Масква кажа, што хоча абараніць правільнае тлумачэнне міжнароднага права. Але чаму Расія ўвогуле ўмешваецца ў справу, дзе адказчыкам з'яўляецца Беларусь? Паралельна Лукашенко праводзіць кадравыя пераўстаноўкі ў кіраўніцтве ўзброеных сіл, а ўнутры Беларусі працягваюцца рэпрэсіі. Пра гэта і не толькі сёння ў эфіры размаўляем з доктарам палітычных навук Паўлам Усавым. Вітаю вас, спадар Павел. Добрый день. Заклікаю вас быць актыўнымі, далучацца да абмеркавання тэм, пакідайце свае каментары, пытанні, думкі пра тое, што мы размаўляем. Вось, калі для вас гэта бяспечна, абавязкова гэта рабіце, калі не, просто паслухайце. Мы пачынаем адразу тэма. Расія хоча стаць трэцім бокам у справе Літвы супраць Беларусі па міграцыйным крызісе. Масква кажа, што абараняе міжнароднае права, але калі адкінуць дыпламатычную фармулёўку, што Расія рэальна спрабуе атрымаць ад гэтага працэсу? Это тэхнічныя працэсы, тэхнічныя працэдуры. Справа ў тым, што Беларусь і Расія маюць пагадненне дачыненні да рэалізацыі супольнай рэалізацыі міжнароднай палітыкі, падтрымцы адзін аднаго у крызісных пытаннях, у пытаннях таксама міжнародных спрэчак. Беларусь увесь час падтрымлівае расійскую пазіцыю ў ААН, галасуе супраць рэзалюцый, якія б асуджалі расійскую агрэсію ва ўкраіне. Таксама падтрымлівае саюзнікаў Расіі, калі гаворка вядзецца пра нейкія спробы, скажем, выйсці з ізаляцыі для трэціх краінаў, якія з'яўляюцца саюзнікамі Расіі, гэтак далей. У сваю чаргу зразумела, што Расія будзе падтрымліваць Беларусь у складаных сітуацыях, хутчэй не Беларусь, а рэжым Лукашенка, у сітуацыях, звязаных з пытаннямі міжнароднай бяспекі, пытаннямі таксама і так званага міграцыйнага крызісу, у якім Расія ўзяла не апошні ўдзел, менавіта дзякуючы гэтаму гібрыднаму ўздзеянню на Польшчу і Літву. Беларусь апынулася ў абсалютнай цалкавітай ізаляцыі. Ну і трэці момант, канечне, Расія будзе выступаць супраць усіх позваў у дачыненні альбо там Літвы, Польшчы, іншых краінаў. Так, напрыклад, было ў справе падрыву Норд-стрыму, калі ў суде у Лондоне аператор Норд-стрыму прайграў. Гэта даволі моцны удар, канечне, па Расіі, па спробах нейкім чынам абараніць свае інтарэсы ў пытаннях даставак газу ў Еўропу. Ну, тым не менш, гэта зразумела, што міжнародныя адносіны становяцца полем боя, у тым ліку на міжнароднай арэне, пашырэннем уплыву Расіі, калі мы кажам пра спробы прадавіць пазіцыю, власна, інтарэсу Масквы і Менску. У гэты кантэкст можна таксама дадаць і справы міжнароднага трыбуналу, куды таксама Беларусь, у прыватнасці Лукашенко, унесены, а Путін ужо атрымаў прыгавор міжнароднага трыбуналу. Тым не менш, як мы бачым, усе выракі міжнароднага трыбуналу на сённяшні дзень не дзейнічаюць, бо ўсё ж такі павінна быць сіла ўплыву. Сам па сабе міжнародны трыбунал, нават краіны, якія ў яго ўваходзяць, як мы бачым, не выконваюць пастановы міжнароднага трыбуналу. Гэта мае хутчэй зараз сімвалічны крок. Тым не менш, канешне, Расія спрабуе выкарыстаць усе сцежкі, каб узмацніць свае пазіцыі. Ну, такім чынам мы бачым, што Беларусь, вось гэта як адзін з прыкладаў таго, як Беларусь паступова ўсё губляе магчымасць выступаць самастойным суб'ектам міжнароднай палітыкі. А ці можа Расія... Я казаў пра самастойнасць, бо тут, скажам, казаць пра суб'ектнасць і магчымасць абараніць свае, скажам так, правы, калі Беларусь становіцца крыніцай небяспекі для
суседзяў, ну гэта трошачки абсурдна. Зразумела, гаворка не вядзецца пра нейкія стратэгічныя інтарэсы, пра незалежнасць. Праблема ў тым, што Беларусь для Літвы, для Польшчы сталася крыніцай пагроз небяспекі гібридных атак. І тое, што мы пабачылі, гэта абсалютнае права той же Літвы бараніць у міжнародных судах свае правы, ну, сваю бяспеку. Гэта адзінае, чым можна прыціснуць того ж Лукашенко, хотя Беларусь и так максимально у изоляции, яким бы ни был выраг, это ніяк не паўплывае на сённяшнюю ситуацию и на палітыку рэжыма. Гэта хутчэй пасля зменаў рэжыма і дэмакратызацыі Беларусі мы, ці новая ўлада, дэмакратычная ўлада будзе абавязана адказваць па тым усім абскарджванням і, магчыма, нават аплочваць тыя ўсе страты, якія панесла Літва ці Польшча у перыяд кіравання Лукашенка. Вось гэта будзе праблема, калі пасля сыхода Лукашенка нашы суседзі пачнуць нам, дэмакратычнай Беларусі, выстаўляць рахункі за тое, што адбылося в Украіне, за тое, што адбылося на мяжы з Польшчай і за тое, што адбылося на мяжы з Літвой, запуск зондаў, запуск дронаў. І тут пытанне ўжо да дэмакратычнай супольнасці, наколькі яна будзе гатовая несці адказнасць за тое, што рабіў Лукашенко. Так не атрымаецца, што прыйдзе новая ўлада і скажуць, што мы не будзем плаціць па рахунках ні палітычных, ні фінансавых, якія па тым же запазыкам, якія Беларусь мае. І я думаю, што праблема хутчэй нават будзе ў гэтых усіх выраках не для сённяшняй улады, а для будучай улады і дэмакратычнай улады, бо трэба будзе разлічвацца і разлічвацца даволі сур'ёзна, у тым ліку і па пытаннях, калі яны ўзнікнуць, рэпарацыі для Украіны, у пытаннях нанесеных шкодаў фінансавых і для Літвы, і для Польшчы. І зараз якраз таки пра гэта павінна клапаціцца дэмакратычная супольнасць, бо я сумняюся, што калі зменіцца ўлада ў Беларусі, тая ж Літва, Польшча ці Украіна зменіць пазіцыю па Беларусі. Спадар Павел, а вяртаючыся да тэмы, так, вось справы Літвы, так, давайте трошачки яшчэ пра гэта паразмаўляем. Ці можа удзел Расіі ўсё ж таки змяніць сам працэс і неяк, не ведаю, дапамагчы Беларусі? Вось навошта гэта? Я разумею, што ёсць дамоўленасці, але вось Расіі гэта, навошта можа быць? Гэта проста, не ведаю, галоўная мэта ў тым, каб ператварыць справу ў спрэчку паміж Расіяй і Захадам, дзе Беларусь будзе толькі там часткай гэтай гульні. Навошта Расіі гэта можа быць? Як гэта можа паўплываць гэтая справа на саму Расію? Напрыклад, калі б аказалася, Расія мае даволі хіба большы досвед спрэчак і судоў на міжнароднай арэне, там і прыватных, і дзяржаўных, таксама там па пытаннях ЮКАСа, па пытаннях там і іншых аспектаў, бо гэта палітычная перш за ўсё справа, і яны паспрабуюць выкарыстаць. Будзе рабіцца націск на тое, што Беларусь тут ні пры чым. Беларусь заўсёды была калідорам для мігрантаў. Да 2020 году праз Беларусь шлі потокі, у тым ліку і з Сярэдняй Азіі, з Чачэніі. Беларусь была транзітнай зонай, толькі да 2020 году. На гэтым, дарэчы, спекулюю увесь час Лукашенко. Былі падпісаны дамовы, так званая дамова па рэадмісіі, калі Беларусь брала на сябе абавязак прымаць назад тых мігрантаў, якія нелегальна перасекалі мяжу і накіроўваліся альбо ў Літву, альбо ў Польшчу, і гэты механізм працаваў. Еўразвяз адмыслова фінансаваў фільтрацыйныя так званыя часовыя лагеры для мігрантаў. А потым Беларусь ужо брала на сябе абавязак фінансавы з дапамогі Еўрапейскага звязу скіроўваць мігрантаў, якія канцэнтраваліся на тэрыторыі Беларусі, у тыя краіны, адкуль яны прыбылі. То бок усё
фармальна працавала у абодвух інтарэсаў. Лукашенко зарваў дамову пра рэадмісіі пасля таго, як супраць Беларусі былі накладзеныя санкцыі. І тут цяжка аддзяліць, якая колькасць была завезена ў Беларусь Лукашэнкам. Зразумела, што гэта стала зброяй і спарадзіла крызіс даволі моцны, праблемы даволі моцныя і для Польшчы і для Літвы, там тысячы мігрантаў. Але яшчэ раз падкрэслю, аб'ектыўна праз Беларусь заўсёды ішлі мігранты. І Лукашенко пачаў пагражаць, што мы не будзем іх спыняць, няхай яны ідуць куды хочуць. Умоўна, гэта аб'ектыўна ён згуляў, спекуляваў на гэтых працэсах пасля таго, як былі ўведзены санкцыі. І падзяліць, дзе тут аб'ектыўная працэса, а дзе суб'ектыўная, будзе цяжка. І тут я думаю, што спрэчка можа зацягнуцца на гады, а Расія можа на гэтым прыдбаць таксама ў пытаннях узмацнення сваіх уплываў, паказваючы міжнароднай супольнасці і гэтак далей, што Еўропа, якая ўвесь час заклікае імігрантаў прыбываць на сваю тэрыторыю, зараз супраць Беларусі распачынае справу, хаця умоўна мігранты праз Беларусь, легальныя, нелегальныя, былі заўсёды. Я думаю, што хутчэй за ўсё гэта будзе палітычная ідэалагічная спрэчка, спробы таксама ўздзейнічаць на так званую левую аўдыторыю еўрапейскага звязу, якая ўсцяж прасоўвае ідэю зняцця нейкіх абмежаванняў для мігрантаў. Гэта абсалютна вядомы падыход. Для людзей не павінна быць межаў, усе мы роўныя, таму чаму еўразвяз ці захад павінен бараніць сябе межамі ад нелегальных мігрантаў, хаця яны самі прычыніліся да крызісаў на Блізкім Усходзе, у Афрыцы і гэтак далей. То бок, калі Расія ўключыць у гэтым пытанні ўсю сваю прапагандысцкую машыну, канешне, гэта адаб'ецца на грамадскай думцы ў Еўропе, а там усё ж такі пазіцыі так званага сацыял-дэмакратычнага крыла і такіх леварадыкальных увесь час узмацняюцца, і гэта можа, скажем так, паўплываць агульна на імідж Літвы. Другі момант, безумоўна, гэтая канфрантацыя паміж Літвой і Беларусю павінна ўзмоцніць з боку літоўскага грамадства, з боку раду літоўскага негатыўнае стаўленне да Беларусі, да беларусаў як такое. І мы бачым, што гэта ў любым выпадку адбіваецца не на рэжыме, знову вось гэтыя канфлікты, канфрантацыі, гібрыдныя пагрозы, яны ж не адбіваюцца на стабільнасці, нестабільнасці ўлады, на стабільнасці, нестабільнасці Лукашенка. Яны адбіваюцца выключна на палажэнні беларусаў. У Польшчы вось з гэтым аспектамі апошняя інфармацыя, тое, што беларусам адмаўляюць у дадатковай у міжнароднай абароне, бо ввогуле адкуль вось бярэцца гэтая інфармацыя, з чаго фарміруецца гэтая палітыка. У Беларусі зменшыліся рэпрэсіі, што зараз ужо бяспечна туды вяртацца, гэта ж абсурд. Канешне, гэта абсурд. Так. А гэта выражэнне дзяржаўнай палітыкі. То бок пытанне, хто і як і праз якія каналы мае ўплывы на тыя рашэнні, якія прымаюць нашыя суседзі. Пра Літву я ўжо не кажу, там мне падаецца, што сітуацыя настолькі кепская, якой яна ніколі не была, калі мы кажам пра стаўленне да беларусаў. І паволі змяняецца, я так бачу, калі браць як кропку сыходу вось менавіта пазіцыю міграцыйнай службы, разам з стаўленнем да украінцаў таксама змяняецца стаўленне да беларусаў. І гэта небяспечна. І механізмаў, наколькі мы бачым зараз супрацьдзеянні вось таму, што адбываецца ў палітыцы ў дачыненні да Беларусі, ў Польшчы, у Літвы няма. За 6 гадоў, асабліва пасля 22-го году,
такой пазіцыі, такога механізму выпрацавана не было. І з гэтых тэндэнцыяў можна зрабіць выснову, што сітуацыя адносіны да беларусаў, у тым ліку з боку дзяржаўных інстытутаў у Польшчы таксама будуць пагаршацца. Я ўжо нават не кажу пра заходнія краіны старой Европы, Нямецчыну, там, Францыю, дзе ввогуле атрымаць прытулак, Злучаных Штатаў Амерыкі, атрымаць прытулак, дакументы, абарону амаль немагчыма, вельмі цяжка. І тут пытанне да агульнай апазіцыі, да нас, мы што, страцілі магчымасць уплываць, ці ўвогуле мы мелі магчымасць уплываць на еўрапейскі інстытут. Я думаю, што гэтае пытанне, выбачайце, калі ласка, над якім нам усім трэба задумацца, і мы да яго яшчэ вернемся. Давайте яшчэ абмяркуем адну тэму. Літаральна 21 ліпеня Лукашенко правёў кадравыя змены ў кіраўніцтве арміі. 2 генерал-маёры пакінулі свае пасады, прызначаныя новыя кіраўнікі ключавых напрамкаў. Змены кіраўніцтва тылу, баявой падрыхтоўкі аднаго з аператыўных камандаванняў. Гэта звычайная кадравая ратацыя, як вы лічыце, ці тут ёсць нейкі сігнал? Бо вельмі вялікі такі Лукашенко, як казаў заўсёды, ператрахіваю і буду ператрахіваць сваіх кадраў. Нічога надзвычайнага не адбылося. Гэта ўсё ж такі не такія ключавыя пазіцыі і перастаноўкі, яны звязаныя, прынамсі, з афіцыйных камунікатаў. Можна зразумець, што гэта тэхнічныя перастаноўкі, звязаныя з выслугай гадоў ці там з узростам. Не змяніліся пазіцыі таго ж кіраўніка штабу ці, напрыклад, міністра абароны ці міністра ўнутраных спраў ці КДБ. Усе асобы, якія на сённяшні момант складаюць так званую калектыўную сістэму кіравання на чале з Лукашэнкам, яны свае пазіцыі і ўплывы захавалі. Таму не трэба шукаць у гэтых ратацыях, у гэтых зменах нейкага другога дна. Усё, як кажуць, згодна з фармальнымі знову працэдурамі. Канешне, улічваючы той факт, што да Беларусі прыцягнута ўвага не толькі дэмакратычнай супольнасці спецыялістаў і аналітыкаў, але таксама і суседзяў, той же Польшчы, той же Украіны, калі у кожным кроку, звязаным з сістэмай бяспекі ці з кіраваннем войскамі, спрабуюць вышукаць пэўную падаплёку ў тым сэнсе, што альбо гэта падрыхтоўка да больш агрэсіўных дзеянняў, ці то гэта змена канфігурацыі, якая паўплывае на больш шырокую прысутнасць Расіі ці на больш-меншую прысутнасць Расіі. Нет, мы зараз пакуль што перажываем такі спакойны перыяд пасля вось такой хвалі канфронтацыі, ультыматуму з боку таго ж Зеленскага ў мінулым месяцы, выкарыстанне Беларусі як транзіту для пралётаў дронаў, ретранслятары, такая напружанасць у кантэксце таго, што Украіна можа нанесці удары па тэрыторыі Беларусі. Усё, канешне, гэта уздымала напружанасць. Зараз пакуль вось гэтая хваля, пік такога абвастрэння, у тым ліку тых правакацый на тэрыторыі Расіі ў дачыненні да беларускіх перавозчыкаў, зараз пакуль такога абвастрэння не назіраецца. Але ўсё роўна глядзіце, што гэтыя кадравыя перастаноўкі, іх немагчыма глядзець вось асобна ад вайны ва ўкраіне і большай інтэграцыі Беларусі з Расіі. І у мяне пытанне: пасля пачатку паўнамаштабнай вайны ва ўкраіне беларуская армія апынулася ў прынцыпова новай рэальнасці. Яна не ўдзельнічае ў баявых дзеяннях непасрэдна, але тэрыторыя Беларусі выкарыстоўваецца Расіяй. Ці змянілася сама роля менавіта беларускай арміі за апошнія гады, і ці засталася ў Беларусі ўсё ж такі рэальна самастойная ваенная стратэгія, а не агульная толькі вось з Расіі? Ці можа гэта быць? На сённяшні момант, конечно же, у стратэгічным плане Беларусі не з'яўляецца самастойнай. Самастойнасць акрэсліваецца
збольшага на дадзены момант, наколькі Лукашенко можа быць уцягнуты ў вайну і наколькі ён мае аўтаномію і ўсё ж таки можа нейкім чынам дыстанцавацца ад ціску Москвы. Пакуль што яму гэта ўдаецца зрабіць, але прынятая агульная дактрына вайсковая саюзнай дзяржавы, падпісаныя дамовы па бяспецы, якая Расія гарантуе для Беларусі ў выпадку агрэсіі, у тым ліку з выкарыстаннем ядзернай зброі. Расія інвестуе ў мадэрнізацыю вайсковай інфраструктуры в Беларусі, аэрапортаў, выкарыстоўвае расійскую інфраструктуру для ўласных мэтаў. Это і аэрадром вайсковы і інфраструктура ў Зябраўцы, гэта лётная інфраструктура ў Лідзе, то бок створаны так званыя супольныя вайскова-адукацыйныя цэнтры, якія Расія выкарыстоўвае для таксама ўзмацнення інтэграцыі беларускай арміі. Беларусь актыўна ўдзельнічае ў вучэннях. У гэтым годзе плануецца 8 вучэнняў у межах АДКБ, так, дзе Беларусь будзе браць вельмі, напрыклад, адно з самых буйных вучэнняў адбудзецца у Расіі вучэнне «Цэнтр», там яшчэ шэраг дадатковых вучэнняў, у якіх Беларусь раней не прымала удзел. Напрыклад, у вучэннях «Цэнтр» зараз яна будзе прымаць удзел. Гэта вучэнні, звязаныя з інтэграваннем і агульным кіраваннем шматнацыянальных войскаў, гэтак далей. То бок гэта ўсё пад кантролем і пад фінансаваннем, перш за ўсё, Расіі, нягледзячы на тое, што рэсурсы вычарпаныя, тым не менш Расія праводзіць вучэнні разам не толькі з Беларусю, азіяцкімі краінамі, каб прадэманстраваць усё ж такі тое, што патэнцыял яшчэ ёсць і рэсурсы. Таму Беларусь, пакуль Расія ў стане весці вайну, канешне, будзе абмежаваная у сваіх стратэгічных магчымасцях і манёўраў, і пагроза, напрыклад, удзелу, уцягнення Беларусі ў вайну будзе заставацца. І чым больш крытычным будзе палажэнне Расіі ў вайне, а таксама крызіс і крытычнасць унутры самой Расіі, не толькі з бензінавым праблемам палівам і бензінам, але вось зараз ужо нанесены даволі моцныя ўдары Украіны па лагістычным цэнтрам буйных кампаній, таго ж Wildberries. Таго і глядзі, што ўсе кампаніі перанясуць свае цэнтры і лагістыку ў Беларусь, каб забяспечыць сябе ад удараў з боку украінскіх дронаў, але таксама ў такім выпадку ўзрастае небяспека і для самой Беларусі, бо калі Беларусь будзе заставацца моцным заплеччам, а мы бачым, што пераносіцца ў Беларусь таксама вытворчасць элементаў расійскіх узбраенняў, таксама дакладных элементаў, мікратэхнікі, мікрачыпаў, магчыма, будзе прадукавацца ў Беларусь цяжкая амуніцыя, снарады для артылерыі, для сістэмаў «Град» і «Торнадо» ў перспектыве. Безумоўна, тады атрымоўваецца, што Беларусь пераўтвараецца ў такі хаб для расійскага ВПК і, канешне, там кампенсаваць усе страты Беларусь не зможа, але нейкія элементы, нейкія эмоцыі ў Беларусі будуць. Гаспадар Павел, а вось выбачайце, калі ласка, хацела дадатковае пытанне проста задаць на гэтую тэму. А вы можаце уявіць, што Лукашенко ў адзін цудоўны дзень вось паглядзець на гэта ўсё, на тое, на што адбываецца, і скажа Пуціну: «Всё, я не хачу быць больш тваім саюзнікам і не буду страляць, не буду адпраўляць сваіх людзей, абараняць твою тэрыторыю, калі раптам спатрэбіцца». Пры якіх умовах такое можа здарыцца? Это тады, калі Пуціна не будзе, это можа здарыцца. Такога Пуціну Лукашенко ніколі не скажа, і нават калі сістэма ў Расіі без Пуціна застанецца
умоўна стабільнай і будзе трымаць кантроль, Лукашенко таксама не ў стане будзе задэклараваць. Ён ніколі адкрыта не ўваходзіў. Былі такія моманты, хіба ў 2019 годзе. Это ўпершыню один раз хіба ў гісторыі Лукашенко, дословно цитую, «Нахрена нам такой союз потребен?» Это был 2019 год, калі Россия націскала на тое, каб Беларусь подписала 29 дорожных мапаў, у тым ліку одна з мапаў звязаная была з увядзеннем агульнай валюты. Это уже такая поглыбленная интеграция, и Россия не хотела компенсовывать податок на здобычу нафты, там, каля 400-500 миллионов долларов. И для Лукашенко вось гэтыя націски, ён яшчэ меў аўтаномію, мог рабіць манёвры, дамаўляцца са Штатамі, з Норвегіяй, з Азербайджанам. То бок поле для манёвру была даволі моцная і не быў уцягнуты ў вайну, хаця і там фармальна не прызнаваў Крым украінскім, але ўсё ж таки не прызнаваў Крым расійскім. І сапраўды тады была магчымасць дэклараваць і крытыкаваць расійскі ўрад, наўпрост, скажем, пасылаць саюзную дзяржаву. Зараз такіх магчымасцяў няма. Ці вернецца Беларусь да такой ситуации перед 2020 годом, особливо перед 2022 годом, на мою думку, таких перспектив на сённяшні день нема. Но настолько краіна ізаляваная, то такого хуткага развароту не атрымаецца. Так, это павінен быць хуткі разварот, павінны быць гаранты. Ну, вось калі мы кажам про Лукашенко, не там про будучую Беларусь, а вось ситуацию, якой Лукашенко проявляе свой нору и кажа, что мы не хотим быть. А ты с кем тады будешь? Захад вести диалог з Лукашенком не жадае, Захад праводзіць палітыку дэізаляцыі зараз не жадае, то бок каб Лукашенко мог такое сказать, як он сказал у 2019 году, а на халера нам такі союз, неабходна прынамсі палітычная інфраструктура, кан'юнктура, дзякуючы якой ён можа абаперціся на кагосьці альбо на штосьці. Ён на сённяшні дзень не можа абаперціся не на Еўразвяз, не на Злучаныя Штаты, тым больш, што ні Еўразвяз, ні НАТО, ні Штаты не дадуць ніякіх гарантыяў для Лукашенко і для Беларусі. Умоўна, ты Путіну скажы, а мы цябе, калі што, падтрымаем. Такога не будзе. Нават у 2020 году Лукашенко быў вымушаны разлічваць на свае ўласныя ресурсы. Але нават уласных ресурсаў на сённяшні момант няма. Ну, якія гэта былі ресурсы? Ну, гэта была ўсё ж таки такая эйфарыя, што ў Беларусі адбываецца такая схаваная, павольная, мяккая беларусізацыя. Усё ж таки падтрымліваліся нейкія нацыянальна арыентаваныя рухі, іх не даціскалі, іх не знішчалі. І настроі, ну, такія прабеларускія, беларускацэнтрычныя былі ў Беларусі даволі моцна. То зараз нават такой інфраструктуры, на якую можна было б абаперціся ўнутры Беларусі, няма. І каб яна вярнулася, так, ну, неабходна полегчыць ціск на паменьшыць ціск на Беларусі, на рэжым Лукашенко, каб Беларусь выйшла з ізаляцыі. І таму пакуль Беларусь будзе знаходзіцца ў ізаляцыі, такіх крокаў пераваротаў не будзе. То бок, яшчэ раз падкрэслю, павінна быць змена палітыкі Захада ў дачыненні да рэжыму Лукашенко, а змяняць ён не будзе гэтага падыходу, гэта зразумела. Таксама павінна змяніцца кан'юнктура адносіны Украіны да Беларусі. То бок, не разглядаць Беларусь як выключна саюзніка России, а ствараць поле для маневру. Это калі мы разважаем про тое пытанне, якое вы задалі. Оно спекулятыўнае, оно абсолютно, скажем, на сённяшні момант адарванае ад рэчаіснасці, але каб яно нават заіснавала, каб вось была гэтая магчымасць, вось неабходна зрэалізаваць усе гэтыя умовы. Так, бо як толькі без гэтых умоваў Лукашенко у момант пераўтвараецца ў смертніка.
унутры краіны няма сіл, на якіх ён можа абапірацца, а гэта была выключна нацыянальна арыентаваная апазіцыя, гэта нацыянальна арыентаваная грамадскасць, якая магла б выйсці як у канцы там 19-го году ці на пачатку 19-го году супраць інтэграцыі, так, супраць гэтых праграмаў па інтэграцыі, выходзілі, спакойна пратэставалі. Лукашенко мог бы Путіну сказаць: ты на мяне не націскай, у мяне там радыкалы ёсць, якія, калі што, падымуць на багнеты. Зараз гэтага нічога няма. Усе радыкалы, яны за мяжой. Яны альбо ў вязніцах, альбо за мяжой. Таму ён знішчана ўнутраная інфраструктура нацыянальнай абароны, і няма, скажем так, поля для маневру, у тым ліку і па прычыне таго, што яно задаўлена санкцыямі і тым, што Лукашенко сябе загнаў у абдымкі Расіі. Дзякуй вялікі, спадар Павел. Вось вы да гэтай тэмы, вы ў сваіх сацыяльных сетках пісалі, што з боку беларускай улады сёння няма рэальнага запыту на прымірэнне. Вось пра што мы з вамі кажам, а гандаль палітвязнямі гэта не абавязкова шлях да адлігі. Мы ведаем, што некалькі месяцаў таму Джон Коул павінен быў прыехаць у Беларусь, так, і мы чакалі, што зноў выпусцяць палітвязняў, там частку палітвязняў, але гэтага не адбылося. Тым не менш, чаму рэжым можа вызваляць людзей, але пры гэтым не быць зацікаўленым у палітычным дыялогу? Да, вельмі проста. Па-першае, збольшага выходзяць людзі хворыя, так, у якіх скончваюцца тэрміны зняволення, каб была меншая рызыка таго, каб людзі там паміралі ў вязніцах. Другі момант, скажем, найбольш небяспечныя персоны, яны былі вызваленыя і дэпартаваныя з краіны, то бок такой неабходнасці утрымліваць доўгі час людзей у вязніцах, якія непасрэдна не пагражаюць сістэме, не з'яўляецца мэтазгодным. Але адначасова гэты рэсурс рэгулярных арыштаў і рэпрэсіяў, ён застаецца як унутраная праграма па утрыманні сітуацыі пад кантролем і дэманстрацыі таго, што палёгкі не будзе. Гэта робіцца дзеля таго, каб мінімалізаваць любыя магчымыя пагрозы, звязаныя з ростам актыўнасці грамадства. Бо гэта натуральны працэс. Як толькі перастаць, скажем, закатваць пад асфальт грамадскасць, оно будзе, як і расліны, будзе асфальт гэты прабіваць і нават бетон. Гэта натуральны працэс. І гэта вельмі небяспечна для сістэмы ва ўмовах адсутнасці такога агульнай падтрымкі і легітымнасці для рэжыма Лукашенка, бо ўсё ж такі непрыняццё на даволі вялікім узроўні з боку беларусаў і рэжыму, і персанальна Лукашенка засталася. Таму у момант агульнага, скажем так, агульнай ізаляцыі, агульнай непэўнасці, у тым ліку і самога Лукашенка, ісці на нейкую там адлігу на сённяшні дзень не мэтазгодна. Тым больш, што агульная сістэма функцыянуе з пункту гледжання палітычнай мэтазгоднасці, сістэма функцыянуе стабільна. Нейкіх дадатковых механізмаў легітымізацыі абсалютна для Лукашенка не патрэбна. Гэты падыход можа змяніцца, но асабліва зараз. То бок для пэўнай перазагрузкі і пабудавання новай сістэмы адносінаў паміж уладай і грамадствам можа наступіць ва ўмовах інтэнсіўнага адтоку беларусаў за мяжу. Тое, што мы вось назіраем, і тое, што Лукашенко прабуе кампенсаваць, завозячы мігрантаў, так, з Узбекістану, там, ці з Туркменістану, спрабуючы такім чынам даказаць, што незамянімых людзей няма, можаце хоць там усёй Беларусю выехаць, я тут прывязу Туркменіі ці з Узбекістану, з Казахстану. Так, гэта не працуе. У ягонай галаве, магчыма, гэта працуе, ён шукае самых лёгкіх спробаў кампенсаваць сацыяльныя страты ў працоўных руках, а іх не хапае там каля 160 тысячаў, гэта так прыблізна.
І гэта ж спецыялісты, гэта кадры, гэта не сталінскія часы, калі на пасаду дырэктара можна было пасадзіць учорашняга бабыля, і гэта неяк будзе працаваць, хаця асноўныя інжынеры гэта прыязджалі, калі мы прыгадаем тую ж самую індустрыялізацыю са Злучаных Штатаў Амерыкі. Так. І вось Лукашенко, ён жыве міфамі, ён вось прыгадаў сабе, вось у яго ў галаве ёсць гэты міф пра індустрыялізацыю. Сталін там з нічога падняў Савецкі Саюз. Да не з нічога. Злучаныя Штаты пабудавалі ўсю інфраструктуру, там больш за 100 буйных прадпрыемстваў і абслугоўвалі на першыя гады гэта ангельскія, амерыканскія інжынеры, будаўнікі былі, так, гэтая рабочая сіла, гэта быў ГУЛАГ, траншеі капаць, але будынкі, нават заводы будавалі ў Штатах, а потым перавозілі ў Савецкі Саюз. І Лукашенко, вось ён думае, што таксама вось спрошчана будзе функцыянаваць гэтая сістэма. Але ж інфраструктура што ёсць, і тыя інжынеры, нават механікі, якія працавалі на азоце ці там на нафтане, это ж высокакваліфікаваныя спецыялісты. Іх трэба гадамі выхоўваць, адукаваць, каб яны там працавалі. Так, вось Лукашенко завозіць механізатараў, каб замяніць калхознікаў, там, якія працавалі ў вёсках, але ж гэта на гэтым сёння гаспадарка ж не будуецца. Але вось ягоным мысленні гэта так, што мы тут усіх беларусаў заменім, няхай яны з'язджаюць, ну, разам з беларусамі з'едзяць і патэнцыялы, і гэта ўжо бачна, эканамічны і патэнцыялы развіцця. Ну, але вось гэта такі, скажем, савецкі падыход, калі лічылася, што можна замяніць любога інжынера. Ну, кропкава так, але калі мы кажам пра масавы сыход, то гэта заўсёды скончваецца сур'ёзнымі праблемамі для гаспадаркі і для грамадства у тым ліку, бо, канешне, завоз на масавым узроўні мігрантаў, ён раней ці пазней адбіваецца на ўнутранай бяспекі, на ўнутраным суіснаванні, парушае сацыяльную гармонію, ну і прыводзіць да канфлікту. Ясна. Ну, дзякуй вялікі. Вось у нас пытанні ёсць у нашым чаце. Дзякуй вялікі вам, што, паважаныя слухачы, што вы каментуеце актыўна нашу размову. Усім прывітанне. Так, пытанне, напэўна, Влад Гарбачёв. Ёсць пытанне да Паўла. Ці будзе Павел ці Зянон Пазняк удзельнічаць у канферэнцыі «Новая Беларусь»? Думаю, што іх прысутнасць была б пажадана для многіх беларусаў, якія падтрымліваюць іхнія погляды. Няма такіх планаў удзельнічаць у гэтай канферэнцыі, бо, як я раней казаў, на гэтыя канферэнцыі не маюць ніякага практычнага вымярэння. Ну, гэта выключна выбрашаныя грошы на вецер. Ніводная ранейшая канферэнцыя, якая праводзілася, не прыняла значнага рашэння, магчыма, акрамя той канферэнцыі, якая адбылася ў 22-м годзе, калі быў сфарміраваны, але знова кулуарна, без нейкіх дыскусій, абмеркаванняў, так званы аб'яднаны кабінет. Частку прадстаўнікоў гэтага кабінета мы падтрымалі, але усе бачаць, во што пераўтварыўся зараз так званы аб'яднаны палітычны камітэт. Усе нашыя там прапановы па стварэнню кабінету ягонай палітыцы, яны былі адкінутыя, як і адкінутыя магчымасці супрацы ў межах гэтага кабінету. Таму, ну, разумееце, зараз склалася такая сітуацыя, калі з тымі структурамі, якія існуюць, на сённяшні момант пабудаваць нейкай агульнай стратэгіі, пабудаваць нейкае агульнае бачанне проста немагчыма. Гэтыя структуры жывуць самі для сябе і выкарыстоўваюць канферэнцыі і прысутнасць людзей з пазіцыямі выключна для таго, каб яшчэ там некалькі год пратрымацца у фарватары. Я лічу, што калі ёсць актыўныя людзі,
у беларускай дэмакратычнай супольнасці за мяжой, яны павінны ствараць уласныя ініцыятывы, кансалідавацца, ствараць, магчыма, палітычныя рухі, аб'яднанні, нават даходзіць да стварэння палітычных партыяў, ну, актыўна займацца такой дзейнасцю парапалітычнай. Чаму парапалітычнай? Бо ўсё ж такі па-за межамі краіны палітыкай займацца на 100% немагчыма, бо палітыка звязаная з кіраваннем дзяржавы. Зараз мы знаходзімся па-за межамі нашай дзяржавы. А ствараць антураж і быць дэкарацыяй на гэтых канферэнцыях, ведаеце, для мяне няма ні жадання, ні ахвоты і часу. Калі б я быў упэўнены ў тым, што на гэтых канферэнцыях могуць быць прынятыя рашэнні, якія зменяць характар дзейнасці апазіцыі, ну, яшчэ можна было б падумаць. Але на ўсе тыя канферэнцыі і тыя праекты, у якіх мы удзельнічалі, нават тая ж самая праект «Шлях да волі», дзе павінны былі праводзілі каліноўцы ў 2025 годзе, калі не памыляюся, или 2024, якія павінны былі прывесці да супольных нейкіх пазіцыяў і стварэння платформы, яны скончыліся нічым. Збольшага ўсе гэтыя канферэнцыі у 99% скончваюцца нічым, пустатой. То бок то, што вас не падтрымалі, спадар Павел, да, то есть гэта як бы нагода для таго, каб больш не дабівацца сваіх мэтаў і не дамагацца таго, каб больш людзей вас пачулі. Чаму б не? У мяне, дзякуючы маім выступленням, Еўрарадыё пачуюць. А хто там пачуе, хто гэтыя канферэнцыі будзе глядзець, зараз усе гэтыя канферэнцыі выклікаюць адваротны эфект. Чым больш іх праводзяцца, тым больш негатыўнае стаўленне беларусаў да ўсіх апазіцыйных структураў, бо людзі разумеюць, што гэта марнатраўства часу, гэта пустыя словы, гэта марнатраўства грошаў грантадаўца. Возьміце гэтыя грошы, аддайце лепей аддайце палітычным зняволеным, дапамажыце там 2-3 чалавекам, замест таго, каб там піць гарбату і жыць у гатэлях. Спадар Павел, а можем яшчэ, у нас засталося літаральна 2 хвілінкі, і у нас ёсць яшчэ пару каментароў, каб проста задаволіць нашых слухачоў, якія чакалі, напэўна. Вось, што вы думаеце, Віктор К. піша, вось мы разбурылі палітыку Макея па павольнаму адпаўзанню ад Масквы. Як бы вы гэта пракаментавалі? Ці згодны вы, што у нас быў шанец? Ну, шанец цалкам адарвацца ад Масквы ніколі не быў, бо сістэма Лукашенка, яна функцыянавала, існавала выключна абапіраючыся на Маскву. Нездарма Путін калісьці заявіў, што з 90-х гадоў там да 2019-го ці 18-го Расія выдала на падтрымку Беларусі, а хутчэй рэжыма Лукашенка, $100 мільярдаў. Гэта і крэдыты, гэта і танны газ, танная нафта, і Лукашенко заўсёды разумеў, што як толькі ён павярнецца, дарэчы, 20-й год, у пэўным сэнсе гэта вынік пераарыентацыі Беларусі альбо спроба балансаваць паміж Захадам і Усходам, што не задаваляла Маскву, канешне ж. Але гэта таксама вынік адпаўзання. Адпаўсці можна было, альбо сысці толькі тады, калі Беларусь бы стала поўнай дэмакратычнай краінай, закрыла б межы з Расіяй і інтэгравалася ў праекты стратэгічныя заходнія. Гэта ж ніколі не было, на жаль. Так, да 20-го, пасля 14-го году такая магчымасць стварылася, але яна стварылася па прычыне не добрай волі Лукашенка, а з прычыны таго, што ён спужаўся магчымых падзеяў у Беларусі, такія, якія адбыліся ва Ўкраіне. Ён стаў баяцца сепаратызму унутрыбеларускага. Ён тады пачаў закрываць, абмяжоўваць дзейнасць арганізацыяў прарасійскіх, тых жа казакаў, тыя ж патрыятычныя клубы, якія пачалі вырастаць і фінансаваліся Россотрудничеством і рускім мірам. І, дарэчы, адначасова інтэнсіўнага ўзмацнення для нацыянальных структур не было. Беларускасць роўна не ўзмацнялася. Школы расійскамоўныя былі, універсітэты расійскамоўныя, беларуская мова не папулярызавалася. Так, прасторы для
карыстанне беларускай мовы стала больш, але расейскамоўная прастора не звузілася. І таму стратэгія Макея гэта была хутчэй стратэгія захавання, стварэння комфортных умоваў для сістэмы, для рэжыму у межах канфронтацыі паміж Расіяй і Захадам. Але гэта ніяк не было адпаўзанне. Пакуль мы былі ў саюзе з Расіяй, пакуль мы былі ў стратэгічных узаемаадносінах, Расія ў любы момант магла Беларусь заціснуць, што яна і зрабіла ў 2020 годзе. Замест таго, каб у 2020 годзе, скажем так, прапачаць нейкі грамадскі дыялог, паспрабаваць захаваць вось гэтую раўнавагу, Лукашенко пабежаў у Москву, у Сочи, дзе Расія яму дала гарантыі выжывання, у выніку чаго ён прадаў цалкам Беларусь. Дзякую вам вялікі, што адказалі на гэта пытанне, таксама што знайшлі час сёння на размову. На жаль, час нашага эфіру ўжо скончаны. Сёння у нас у гасцях быў Павел Усаў, а для вас працавала Марыся Вайтовіч. Заставайцеся, калі ласка, з намі. Хутка наступны эфір. Дзякую вам, Павел. Да побачення.